калі ў мяне была магчымасць узяць чалавека беларуса сабе на працу, я заўсёды прэфераваў беларуса. Я просто браў беларуса, таму што я разумеў, што я мушу дапамагаць сваім. Маё асабістае меркаванне такое, што каардынацыйны савет мусіць быць аўтарытэтны орган, які абсалютна празрысты, які дапускае дыялог. Вітаю, Віталія. Дякую, што пагадзіўся на інтэрв'ю. Вітаю спадарства. Спадарства, сёння у нас на гасцях Віталь Тимошченко. Так. Усім прывітанне. Як для мяне гэта ўзор для пераймання сапраўднага эмігранта. Віталь мой сябра, але ён вельмі доўга ўжо не быў у Беларусі. Ён жыве у Чэхіі і жыве 25 год, так? 26. Уже 26. Так, а вось адразу давай пачнем з такога пытання. Як прыйшла гэтая патрэба, вось гэтая думка з'ехаць з Беларусі? Гэта было неяк мэтанакіравана, альбо ты хацеў выехаць проста паглядзець, як жывуць людзі ў іншых краінах? Значыць, думка з'ехаць, яна ўзнікла сама аб сабе. Я як бы не ставіў мэту з'язджаць з Беларусі. Моя мэта была з'ездзіць на заробкі, зарабіць грашэй, таму што я першапачаткова хацеў заняцца бізнесам у Беларусі. Мне хацелася развіваць штосьці эканоміку беларускую перш за ўсё. І паколькі гэта былі 90-е гады, сітуацыя эканамічная была вельмі цяжкая. І фактычна я як такі эканамічны, можна сказаць, мігрант паехаў у Чэхію для таго, каб зарабіць першапачатковы капітал на бізнес. Але, на жаль, сітуацыя пайшла так, што палітычнае поле наша пачало ускладняцца, пачаліся рэпрэсіі ўжо тады. Фактычна я на сваёй памяці мы назіралі за ўсімі гэтымі выбарамі, і кожны год, кожны раз, калі праходзілі выбары, былі рэпрэсіі, і людзі з'язджалі. Я назіраў за гэтым, як проста з Беларусі з'язджаюць людзі, прыязджаюць людзі ў Чэхію, менавіта таму, што яны траплялі пад рэпрэсіі. І псіхалагічны стан такі, што ты заўсёды спадзяешся, што сітуацыя памяняецца да лепшага і так далее, але час праходзіць, і нічого не мяняецца. І фактычна гэта ў нейкім кантэксце і вызначыла вось маё стаўленне да агульнапалітычнага поля, да культурнага поля нашага беларускага, таму што калі ты жывеш за мяжой, ты параўноўваеш звычайныя рэчы, можаш параўнаць адны і тыя ж рэчы ў двух розных краінах і зразумець, чаго не хапае і што не так у гэтым. І пры гэтым усім ты проста разумееш, што наколькі у звычайных нармалёвых краінах, дзе працуюць законы, наколькі проста культываваць культуру сваю, мову, шэраг усіх культурніцкіх праектаў, і насколькі гэта ўсё гарманічна. І насколькі цяжка і негарманічна гэта рабіць у беларускім асяродку. Буду супыняць і дадаваць трошку. Вось кажаш, пратэсты, вось гэтыя затрыманні, я так разумею, 90-х гадоў, нулевых, вось ты гэта ўсё бачыў, адчуваў. Як да цябе адгукнуўся 20-й год, вось жнівеньскія падзеі 20-го года? Насамрэч, гэта была такая кульмінацыя ўсіх гэтых гадоў, таму што беларускі народ, ён проста вось гэты градус вось гэтага напружання, унутранага напружання, ён жа ж усе гэтае дзесяцігоддзе рос. І фактычна сучасныя ўлады, яны давялі людзей да гэтага стану, што была проста это успышка. Людзі проста, яны проста стаміліся ад гэтага ўсяго. І гэта быў, я лічу, што гэта проста абсалютна натуральны працэс, які рано ці позна ўсё роўна адбыўся. Гэта як пружыну сціскаць. Так. Тады такое пытанне, як атрымліваецца не губляць сувязь з радзімай нават праз такі доўгі час? Па-першае, у нас, паколькі я пачаў развівацца за мяжой, развівацца ў тым плане, што я пачаў займацца бізнесам, у мяне з'явіліся ўжо нейкія сродкі свае,
я уже не быў таким, як бы сказаць, зусім пачатковым мігрантам, то бок я мог ужо тады выдзяляць нейкую частку сродкаў для падтрымкі культуры. І мы просто у нас узнік асяродак такі культурніцкі ў Празе. Гэта людзі, маладыя людзі, там студэнты, старэйшая міграцыя, і мы аб'ядналіся просто у такі клуб. Мы зарэгістравалі суполку «Пагоня», якая была зарэгістравана ад пачатку 2000-х гадоў. Знялі памяшканне сабе, культурны цэнтр такі заснавалі, сабралі там бібліятэку даволі вялікую, значыцца, і пачалі там ладзіць рознага кшталту культурныя мерапрыемствы, якія натуральным спосабам, тому што культурнае поле, яно беларускае не такое вялікае, як бы тады было. І для нас было заўсёды таким вялікім гонарам падтрымаць нейкія ініцыятывы, якія ўзнікалі. Напрыклад, там выданне альбомаў, арганізацыя канцэртаў, прэзентацыя кніг. То бок мы фактычна займаліся толькі культурніцкай дзейнасцю, фактычна пра палітыку ніякую гутарка не ішла. Але натуральна мы усе пераважна выказвалі свой нейкі супраціў, незадаволенасць і той ситуації політичної, яка відбувалася у Білорусі, тому що просто так за гэтым усім назіраць было немагчыма, тому што і ўжо тады у 2000-х годах таксама былі даволі вялікія рэпрэсіі. Адзіная справа, што народ ён быў яшчэ у такім стану, як бы яшчэ не паспеў на вось гэты вялікі пратэст. А ўсё, што адбылося пазней, гэта вось і было вось гэта незадаволенасць, якая перарасла. І для нас было вельмі важна падтрымліваць людзей просто, і людзей, якія траплялі пад рэпрэсіі, і дапамагалі новым прыезджым імігрантам. Я так разумею, гэта як дыаспара, да? Так, мы фактычна пачалі фармаваць дыаспару. Тады такое пытанне будзе вось менавіта ў Чэхіі. А чаму абралі Чэхію? Ці былі яшчэ нейкія варыянты ў іншых краінах? Не, у маім выпадку ўсё адбылося так, што гэта у той час, калі я з'язджаў, то гэта была краіна адкрытая для міграцыі. Нават тады яшчэ не было візаў. Мы просто брали пашпарт беларускі, і по беларускаму пашпарту мы маглі знаходзіцца абсалютна без візы 1 месяц. Гэта было до 98-го года. Але я хацеў, паколькі я навучаўся, у мяне адукацыя тэхналагічная егер-ляснік, я скончыў, і у мяне была ідэя з'ехаць па лясной справе ў Канаду, таму што тады былі запатрабаваныя гэтыя людзі. Але, на жаль, у 90-е гады я не мог сабе дазволіць выдаткаваць сродкі на паперы, таму што это было даволі дорага. Я просто сабе не мог дазволіць нават выехаць і ў Еўропу, таму што я грошы пазычаў. І Чэхія з'явілася як такі даволі даступны варыянт, і пасля таго, як я ужо прыехаў туды, азірнуўся, аглядзеўся і зразумеў прынцып, як функцыянуе эканоміка, як функцыянуе паперы, то фактычна я з 99-го года ўжо легалізаваўся як чэшскі прадпрымальнік. Я атрымаў ліцэнзію і ўжо пачаў працаваць на сябе. Вось я хацеў гледачам растлумачыць, чаму я кажу, што Віталь для мяне гэта як узор не уцекача, а іммігранта, все ж таку, гэта быў свядомы выбор, так, паехаць? Ну, по вялікому рахунку, так, это не было уцекачства, я ні ад чаго не уцекаў, але... Вось. І так трапілось, што чалавек дабіўся ўсяго сам. Я ведаю, што ні на якія гранты ты ніколі не разлічваў, адразу там праца, ўсё здабываў. І вось я ведаю, мне хацелось просто раскрыць гэтую тэму, але я ведаю, што ты дапамагаеш беларусам, як уцекачам, так і дробным арганізацыям, можа буйным арганізацыям. Вось. І вялікі дзякуй табе за пазіцыю, за тое, што ты робіш. Вось. Але працягнем за мову. Мова – гэта наша ідэнтычнасць. Ты вельмі добра размаўляеш беларускую. Ты на ёй выхоўваўся? У цябе ў сям'і размаўлялі па-беларуску? Не, у нас размаўлялі ўсё ж таки на трасянцы, больш на вясковай такой. Але у мяне старэйшы брат, ён скончыў БАМ, Беларускую акадэмію мастацтваў, яшчэ ў тыя гады, яшчэ ў 90-е. І у
у той час мы яшчэ крыху зачапілі вось гэтую хвалю беларусізацыі. Насамрэч, я нават закрануў такі перыяд, што мы ў школе мелі шмат прадметаў на беларускай мове. Напрыклад, у нас матэматыка, геаметрыя была па-беларуску, то бок з'явіліся тады вось гэты кароткі перыяд. Яшчэ фактычна была спроба зрабіць адукацыю беларускую моўную і так далей. Але працэс таго, калі я перайшоў на беларускую мову, ён спачуваў тым, што я адчуваў вялікую пачуццё крыўды і несправядлівасці таго, што ўсе суседнія народы яны размаўляюць на сваіх мовах, а мы чамусьці размаўляем на запазычанай мове. То бок мне падавалася, што вельмі несправядліва, што беларусы не валодаюць сваёй мовай. І гэта быў мой жыццёвы пратэст. Я проста адмыслова перайшоў на беларускую мову і з усімі беларусамі, якія нават са мной размаўляюць па-расейску, я размаўляў заўсёды па-беларуску. Гэта быў цяжкі працэс, псіхалагічна цяжкі працэс, таму што фактычна я быў адзін. Але з кожным годам я знаходзіў цудоўных людзей, людзей культуры, музыкаў, якія таксама размаўлялі па-беларуску. І для мяне было вялікае здзіўленне, што я не адзін і што нас болей. І вось з кожным годам, дзесяцігоддзям праведзеным, калі я ўжо разнаёміўся з беларускімі асяродкамі, я зразумеў, што насамрэч нас шмат хто размаўляе па-беларуску. І што у нас ёсць шанец з такім падыходам, у нас ёсць шанец аднавіць сваю дзяржаву і сваю культуру. І таму я вырашыў, для мяне была, это вельмі прынцыповая пазіцыя была, аднавіць хаця бы ў сваім асяродку. І мы фактычна, вось калі у эмігранцкіх кругах круціліся, то для нас заўсёды кожны чалавек беларускамоўны для нас было это такі неверагодны здабытак, мы ўсё роўна скарб знаходзілі чалавека, які тады размаўляў. Зараз вось, к шчасцю, ужо нікога не здзівіш. Зараз вельмі шмат моладзі размаўляе па-беларуску. Это вельмі класна. І вельмі класна, што гэта далей культывуецца. Але тады гэта было складана. Асобны дзякуй за мову. Насамрэч, я разумею, наколькі гэта складана, калі ты заўсёды размаўляеш па-беларуску, а табе адказваюць па-расейску. Але менавіта вось за такіх людзей мы ідзем да светлай будучыні. І будзе аднаўленне тут без пытанняў. Тут вось тая салідарнасць, калі ты звяртаешся па-беларуску, і табе адказваюць ужо і па этыкеце так. Таму ўсё ў нас будзе. Я хацеў бы яшчэ дадаць такую рэч, што датычыцца нашага культурнага кода, які часткова закладзены і ў мове таксама. Я лічу, што для беларусаў вельмі важна, акрамя вось гэтага культурнага кантэкста, моўнага, напрыклад, і нашай культуры ўсёй, вельмі важна навучыць і даць зразумець беларусам, што мы можам штосьці зрабіць, калі мы разам. І вось адна з галоўных мэт моя заўсёды была, дзе б я не знаходзіўся. Я спрабаваў заўсёды падтрымліваць сваіх беларусаў. Калі ў мяне была магчымасць узяць чалавека беларуса сабе на працу, я заўсёды прэфераваў беларуса. Я проста браў беларуса, таму што я разумеў, што я мушу дапамагаць сваім. Фактычна мне заўсёды хацелася бачыць у беларускую дыяспору такой з'еднанай, як вось існуюць, напрыклад, моцныя дыяспоры там габрэйскія, напрыклад, у свеце, ці там армянскія, яшчэ там шэраг моцных дыяспораў, якія трымаюцца адзін другога і без усялякіх перакананняў, што хтосьці там мае адну палітычную нейкую бачану, хтосьці другую. Але іх яднае тое, што яны знаходзяцца, яны адзін этнас. Слухай, полностью падтрымліваю. Насамрэч, салідарнасць на сённяшні дзень гэта наша ўсё, таму што, вось правільна кажаш, у нас мы розныя, у нас розныя погляды. І калі мы з-за гэтых поглядаў, вось як на сённяшні дзень ёсць праблема у палку, ёсць праблема там у да офіса, там ёсць пытанні да гэтых арганізацый. А людзі не хочуць ехаць, напрыклад, да палка ці лаяцца там на офіс. Але мы
засталіся сам насам, вось, ну, мы адзіны засталіся, хто што ў нас ёсць. І калі мы яшчэ адзін аднаму не будзем дапамагаць, то ну, я не бачу тады той будучыні. Я абсолютно згодны, і я лічу, што самая галоўная мэта вось людзей адраджэнцаў, якія датычаць і маюць судакрананне з культурнымі, з палітычнымі нейкімі аб'яднаннямі, якія беларусы стварылі. Вельмі важная рэч гэта празрыстасць і шчырасць. Таму што, на жаль, вось зараз, прыкладу, адбываюцца там выбары ў каардынацыйны савет. І людзі сабе не ўяўляюць, для чаго гэта ўвогуле патрэбна. Давай патлумачым. А патрэбна самая ключавая рэч гэта еднасць. Я лічу, маё асабістае меркаванне такое, што каардынацыйны савет мусіць быць аўтарытэтны орган, які абсалютна празрысты, які дапускае дыялог. Таму што людзям у Беларусі зараз і людзі, якія ў міграцыі знаходзяцца, ім незразумела закрытасць гэтых палітычных аб'яднанняў. Напрыклад, той же самы, прыкладу, офіс Ціхановскай, яны малайцы. Яны працуюць, трэба прызнацца, што яны шмат чаго зрабілі. Але мне падаецца, што ім таксама ёсць куды расці, таму што яны мусяць стаць больш адкрытымі. Каб гэта не было, каб гэта не выглядала, як гэта нейкая закрытая супольнасць, да якой звычайныя беларусы не могуць дагрукацца і не ўзняць пытанні нейкія, якія людзей цікавяць. І маё асабістае меркаванне такое, што нам трэба аб'яднацца і зрабіць такія структуры, якія хаурусам усе разам пачнуць працаваць над вырашэннем усіх пытанняў. Напрыклад, тыя ж самыя перакручаны і абсалютна дыскрэдытыўны характар, напрыклад, стаўлення да беларусаў у Літве. Там людзям там візы не прадліваюць, там яшчэ нейкія праверкі нейкія і так далей. Ну гэта ж ненармальна. Трэба вырашаць гэта пытанне. І гэта пытанне трэба вырашаць на шырэйшым абмеркаванні. Гэта проста трэба ўздымаць гэта пытанне і казаць: слухайце, вось давайте аб'яднаемся ўсе. Ёсць жа шэраг цудоўных аналітыкаў, палітычных аналітыкаў, эканамістаў, ёсць шэраг аўтарытэтных людзей. Давайте вось адкрыта скажам, вось давайте зробім дыскусію, прыкладу, с літоўскімі урадамі. Ну, так. Давайте скажем, давайте уздымем, давайте патлумачым ім, што беларусы ніяк не пагражаюць ім ні ў культурніцкім, ні ў нейкім палітычным ці вайсковым плане. Мы мусім даць ім зразумець, што наадварот мы іх хауруснікі. Што тое, што прысутнасць беларусаў там ёсць, напрыклад... Мы зараз толькі за уцікачэй, за эмігрантаў. Няхай, але ўсё роўна шэраг людзей з'ехала. Я удакладняю проста. Так. І мы мусім аб'яднацца. Так, я хотел так трошку дадаць, потому что я ведаю, что праблема ёсць у беларусаў па Украіне з легалізацыяй той же самой. Тое самае. І вось такімі кропачнымі трэба, і я болей скажу, я таксама сунусь зараз у гэтую каардынацыйную раду. Я шчыра не палітык, але мне цікава разабрацца, як гэта працуе. Я хачу сваім прыкладам паказаць, што ў нас ёсць выбары, шчырыя, справядлівыя выбары, не такія, як у Беларусі. І што вось калі ў мяне ёсць нейкае імя, не зашкваранае, да, можа я моцна ў палітыкай калісьці не цікавіўся, але зараз прыйшоў час, і я нават гатовы туды патрапіць. І вось гэтая шчырасць, тое, што ты сказаў, празрыстасць, вось гэта будзе аснова, гэта будзе база. Таму што, ну, калі каардынацыйная рада з'явілася, я не ведаю, там 2, 3, 4 гады ўжо яна існуе. Вось, у 20-м годзе. Каго запытацца, хто што, за што адказны, хто што зрабіў і так далей. Разабрацца і наладзіць вось гэтую празрыстасць, гэтую шчырасць, гэтую салідарнасць і падумаць супрацу, так, дыялог. Так, у кожнай, я ведаю зараз, спісе ёсць добраахвотнікі, зразумела, яны будуць запытвацца пытанні, якія добраахвотнікаў датычацца, але не трэба забывацца, што нас шмат, дыаспары у кожнай краіне, і вось гэтае аб'яднанне, вось гэтая салідарнасць. Дзякуй вялікі. У мяне наступнае пытанне было акурат пра палітычныя погляды, і вось мы так плавна перайшлі ў палітыку, таму што без яе ніяк. Пытанне мае месца быць. Якія твае палітычныя погляды? Можа, ёсць нейкія куміры на палітычным алімпе?
Я нават, шчыра кажучы, таму што як такой палітыкай я так амаль што не цікавіўся. Але у свеце апошніх падзеяў, канешне, да мяне таксама поступила прапанова, што я магу далучыцца да аднаго з блокаў, які ўдзельнічае ў выбарах у каардынацыйную раду. І моя мэта была такая: удзельнічаць там для таго, каб вынесці ўсе гэтыя вострыя пытанні на абмеркаванне. Таму што я лічу, што, паўтаруся, што пакуль мы гэтыя ўсе працэсы і саму раду не зробім празрыстай і абсалютна адкрытай, то нас беларусы звычайна не зразумеюць. Нам трэба першыя крокі, якія зрабіць, гэта зрабіць абсалютна зразумелы і празрысты функцыянал каардынацыйнай рады. Каб яна проста была адкрытая і праходзіў дыялог. Полностью згодны. Так, за палітыку. Вось тут ведаеш, як я хацеў яшчэ запытацца, на каго з замежных палітыкаў трэба раўняцца беларусам, ці ў нас свой шлях цалкам асобны, які адрозніваецца ад іншых? Я думаю, што насамрэч, як крышачку пра гэта думаў, і вось пра гэта пытанне, незалежнасці ад таго, што ты мне пытаешся на гэта. Таму гэта проста была такая унутраны дыялог мой, як бы я мог бы, як бы уяўляў палітычную будучыню Беларусі. Но перш за ўсё я лічу, што у нас ёсць традыцыя соймаў. Нам трэба вяртацца хутчэй да парламенцкай рэспублікі. Я лічу, што нам не патрэбныя нейкія там гэтыя лідары, нейкія гэтыя лідары у выглядзе таго, што вось у нас там нейкі моцны прэзідэнт ці нешта такое. Таму што усім відавочна, што гэта прыводзіць да вельмі сумных потым наследкаў. І моя мэта такая, што я б уяўляў бы вось гэту парламенцкую рэспубліку з вельмі такім софістыкаваным сістэмай соймаў, якія людзі будуць па ўсёй Беларусі вырашаць свае лакальныя задачы. Прыкладу, існуе там Віцебская вобласць, існуе там Гомельшчына, забруджаныя зоны нейкія там туды-сюды, кудысьці шашу трэба будаваць і так далей. Каб мы, па-першае, расфарміроўвалі дзяржаўныя сродкі якасна, правільна, каб яны траплялі туды, куды трэба, каб гэта развівала інфраструктуру беларускую. Ну і каб гэта было бачна, мы ўжо казалі. І каб гэта было бачна, куды ідуць сродкі. Таму што зараз у Беларусі проста сродкі шалёным чынам раскрадаюцца, і ўсе гэта разумеюць. І што сродкі не даходзяць да людзей. А яны павінны, гэтыя грошы, агульныя грошы, тое, над чым мы будзем працаваць, людзі, якія вернуцца ў Беларусі, будуць адкрываць бізнес, яны будуць плаціць падаткі. Яны будуць хацець бачыць, куды іхныя падаткі ідуць. Это значыць, яны будуць хацець мега добрыя дарогі. Яны захочуць мега сучасную чыгунку. Яны захочуць, можа, ў кожным абласным цэнтры мець аэрапорт. Так і гэта добра. І нам трэба зрабіць так, каб гэтыя падаткі, па-першае, не раскрадаліся, ішлі куды трэба, і каб быў грамадскі кантроль над усімі сродкамі, якія выдаткоўваюцца на агульныя рэчы. Ну, проста і ўсё. Та не, круто. Слухай, насамрэч, мне проста наступнае пытанне было, якой ты бачыш для сябе новую Беларусь, што павінна ў ёй быць. І можна гэтае пытанне ўжо і не агучваць. Ці щось дадаць яшчэ? Не, ну, калі уяўляць сабе новую Беларусь, то, конечно, я б хацеў бы бачыць новую Беларусь абсалютна такой мадэрновай краінай, у якой будуць сучасныя тэхналогіі гарманічна функцыянаваць разам з экалогіяй. Мне б хацелася, каб мы максімальна захавалі беларускую прыроду, таму што гэта асяроддзе, у якім мы жывем. Нам абавязкова трэба захаваць лясы, чысціню палей,
прыбраць хімікаты, якія выкарыстоўваюцца па максімуму у сельскай гаспадарцы. Мы мусім даць жыццё назад прыроду, вярнуць паветра, вярнуць чыстую ваду назад. Вось скандынаўскі падыход, швейцарскі падыход мне вельмі імпануе, таму што яны вельмі жорстка сочаць за навакольным асяроддзем. І я лічу, што для беларусаў, у беларусаў і так у прыродзе закладзена тое, што яны вельмі любяць свой асяродак, яны любяць лясы, яны любяць проста прыроду і ўсё, што вакол іх назіраецца. Это заважна, але я лічу, што нам ёсць куды расці. Мы мусім захаваць прыроду і ўсе новыя тэхналогіі, якія мы будзем завадзіць туды, IT-тэхналогіі, вось гэтыя сістэмы дагляда над усімі працэсамі, над тэндерамі, прыкладу, над сістэмай нагляда над забудаўніцтвам абавязкова, каб не будаваліся нейкія заводы, якія знішчаюць там проста і вытвараюць нейкую ракатворныя, нейкія патагены, якія яны выкідваюць у прыроду і так далее. Таму што зараз за гэтым дазволу няма. Там адзін чалавек падпісваюць нейкую паперыну, і яны стратэгічна думаюць, вось нам трэба цэлюлёзная фабрыка. Але тое, што эта цэлюлёзная фабрыка забрудзіць гэты раён, іх это не цікавіць. Ну, то бок, давайте выносить это на громадское объединение. Давайте... Ну, это проблема. Это давайте проблема. вырашаць. Давайте просто вось обговорим это все. Добра. Існуе, прыкладу, існуе нейкая фабрика, якую мы можем зарабіць по сучасных европейских технологиях. Нехай мы переплатим им трошку, але яны зробяць супер, мега, не китайцы, а зробяць просто вось гэтыя пастаўшчыкі, якія умеюць гэта рабіць, якія зробяць сістэму фільтрацыі, там, вады. Я разумею. І пакінем будучыню новому пакаленню. І мы мусім перадаць, наша задача, я лічу, перадаць нашим дзецям Беларусь у лепшым стане, чым мы яе ўзялі. Згодны полностью. Слухай, мы вельмі блізкі думкамі, у меня такое ўражанне, што можа браты, потому что я таксама не так давно я задумваўся, вось калі Украіна перамагае над Расіяй, Расія у лепшым выпадку разваливаецца на незалежныя краіны, там Татарстан, Якутія, там і так далее. І вось просто заехаць туды, я думаю, што гэта будзе жахліва. Вось пра тыя заводы, пра тое, што ты зараз сказаў, там просто ніхто за гэтым не сочыць. На адкатах працуе, а колькі ж там страшная, ну, наколькі вось па маёй інфармацыі, я думаю, што шмат людзей это ведае, напрыклад, ужо вядомы факт, што, напрыклад, узбярэжжа, вось гэта даўчэзнае узбярэжжа Паўночнага акіяну, гэтыя моры, якія ў Расіі, яны страшна забруджаныя. Там проста экалагічныя катастрофы, яны там выкідаюць там хімікаты праз рэкі, гэтыя велічэзныя. Таму, да, ёсць праблема. І, на жаль, мы не жывем на асобнай планеце. Мы ўсё ў нас злучана. Это значит, што гэтыя хімікаты патрапяць у гэтую рыбу, у нейкія расліны, і яны ўсё роўна вернуцца да нас. У тым-то і справа, я скажу, я таксама ужахнуўся, але пайшлі далей. Дзякуй, паўнавартасны адказ такі. І, ну, я ж кажу, мы на адной хвалі, мне вельмі неяк зручна нават. Пытанні я там палову не агалошваю. Так, але працягнем. Пасля зруйнавання рэжыму, ці хацеў бы ты павярнуцца ў Беларусь? Скажу шчыра, з вялікім задавальненнем. Я бы хацеў больше сваёй энергии, якую я б хацеў бы выдаткоўваць, канешне, для будучыні, я б хацеў бы выдаткоўваць для Беларусі. Таму што мы і людзі, якіх я ведаю, і у старыя дыяспары вельмі шмат паспяховых людзей, якія пабудавалі бізнесы ў Еўропе, ў Амерыцы, якія вельмі заможныя людзі, якія умеюць працаваць, умеюць зарабляць грошы, вельмі разумныя людзі. Я хацеў бы, калі пачнецца вось гэты дыялог беларусаў за мяжой і ў Беларусі, яшчэ галоўная мэта, я хацеў бы, каб людзі у Беларусі ведалі, што мы за мяжой, нам цяжка, мы самарэалізуемся у чужой атмасферы, заўсёды ў чужых краінах і ствараем вось гэтыя свае куточкі беларускія, свае асяродкі. Але яны мусяць разумець, мы гэта ствараем для таго, каб мець сувязь, вось гэту сувязь з беларусамі ўнутры.
я хочу донести, это вельмі важно, каб беларусы у Беларусі ведалі, что мы ад вас не оторваліся, перш за ўсё. Наадварот, мы вельмі хочам просто, каб две гэтыя часткі, на жаль, зараз гвалтоўна разлучаныя, две часткі беларускага народа, яны ўз'ядналіся, і мы пачалі працаваць, мы пачалі ствараць краіну. Так што, даражэнькія беларусы, ведайце, што все людзі ў міграцыі, большасць людзей у міграцыі, яны перажываюць за Беларусь, яны перажываюць за вас, яны вельмі пакутуюць ад таго, што яны не могуць пабачыцца са сваімі блізкімі, яны не могуць ездзіць на могілкі нават колькі разоў, на пахаванні, яны не могуць абняць сваіх блізкіх. І таму я хочу донесці, што, верьте, мы тут у міграцыі все болеем і перажываем за тое, как мы як мага хутчэй уз'ядналіся. І я спадзяюся да сучасных уладаў, якія б яны там не былі, дойдзе гэта праблема, яны мусяць зразумець, што так працягвацца далей не можа, і трэба спыніць гэтыя рэпрэсіі. Трэба выпусціць людзей, трэба распачаць дыялог унутрабеларускі. Іначай гэта ўсё прывядзе яшчэ да далейшага глыбейшага крызісу, які потым гэтых людзей будзе немагчыма з'яднаць разам. І гэта вялікая праблема, таму што дзякуючы гэтым рэпрэсіям развалены сем'і, пасвареныя людзі, блізкія сваякі, якія там у адным ці ў другім лагеры. Гэта жахліва, і гэта трэба спыніць. Ну вось прайшлі тую кропку невяртання, і можа стаць яшчэ горш. Так. Ну, вось на такіх дробных адзінках мы гэта бачым, але можа стаць, ну, для нацыі ўжо расколам. Так, я таксама бачу, дзякуй за тое, што ўдакладніў, і тады я таксама ўдакладню. Для мяне відавочна, што мы ўсе беларусы, і мы по праву можам жыць у Беларусі, толькі вось уцекачы, да? Так сталася, пад прымусам выехалі. Але я таксама ўдакладню, вось я ўжо казаў, што іду ў крэдыцыйную раду, і я сваім прыкладам, як мінімум, хочу паказаць, што тут ёсць магчымасць, тут ёсць выбары. Наколькі яны шчыры, мы хутка паглядзім. Ось, ну, ладно, за палітыку, напэўна, хопіць. Слухай, вось за крэдыцыйную раду узгадвалі і цябе запрапаноўвалі. Мне просто цікава, а чаму не пайшоў? Не, я пайшоў. Пайшоў? Так, я знаходжуся ў спісе Прокоп'ев Егораў. Все. Таму што мяне папрасілі, мы натуральна, што ў асяродках у беларускіх мы ўсе так неяк знаёмыя, і для мяне, я скажу шчыра, для мяне глобальна, для мяне не прынцыпова, каго я буду падтрымліваць. Таму што тое, што ўжо 12 суб'ектаў это сфармаваліся, якія ўдзельнічаюць у выбарах, гэта ўжо наша агульная перамога, я лічу. Это ўжо добра, што гэтыя людзі з'явіліся і так далей. Я б не хацеў бы, каб гэта палітычная барацьба перарасла ў нейкую брудную гульню, якая бывае у вялікіх палітычных гульнях. Нам зараз у дадзены момент дзяліць няма чаго. У нас праблема. У нас глобальныя праблемы, і хто б не перамог, я лічу, што праца у каардынацыйнай радзе, яна павінна грунтавацца на тым, што гэта не важна, хто з прадстаўнікоў там пераможа. Важна тое, каб вакол гэтых прадстаўнікоў, якія туды патрапяць, аб'ядналіся адмыслоўцы, прафесіяналы, людзі, якія разбіраюцца ў палітыцы, у эканоміцы, у гісторыі, людзі, якія могуць якасна працаваць. І я лічу, што каардынацыйная рада, яна пасля гэтых выбараў, вельмі важна, каб вакол каардынацыйнай рады аб'ядналіся адмыслоўцы, прафесіяналы. І не трэба, ніколі не трэба выстаўляць свае палітычныя амбіцыі. Нам зараз няма не час дзяліць футра незабітага медведя. Наша задача зараз аб'яднацца, данесці да беларусаў, што каардынацыйная рада гэта орган, які мусім мы стварыць, якасны орган, які будзе эфектыўна працаваць, які будзе празрыстым. І мы мусім даказаць всім астатнім, прыкладу, хто сочыць за гэтымі палітычнымі працэсамі, якія адбываюцца, што мы вельмі разумныя, інтэлігентныя людзі, якія здольныя адкінуць свае амбіцыі для таго, каб уз'яднацца і зрабіць нешта якаснае, нейкі якасны прадукт.
Вот з гэтага пункту гледжання вельмі цудоўна, што у нейкіх гэтых працэсах удзельнічаюць людзі з IT-тэхналогій. Таму што шэраг рэчаў, вось гэтых нейкіх звычайных бюрократычных рэчаў, іх жа ж можна адкінуць ледь не 90% гэтых праблемаў. Там можна просто наставіць электронныя тэхналогіі, якія будуць, па-першае, дапамагаць удзельнічаць у выбарах адкрыта, ну, ці бяспечна. Ну так. І, дарэчы, вельмі важна, гэтым зваротам вельмі важна звярнуцца да людзей у Беларусі, таму што калі вы хочаце паўдзельнічаць у выбарах у Коордынацыйную раду, то вы мусіце быць вельмі асцярожнымі, калі ласка, таму што вы можете патрапіць пад рэпрэсіі. Калі вы адчуваеце, што вы не здольныя, вы не валодаеце тэхналогіямі, як бы вы маглі ў гэтых паўдзельнічаць, лепей не ўдзельнічайце, а калі ўжо вырашылі ўдзельнічаць, тады будьце вельмі асцярожнымі. Таму што гэта можа прывесці да праблемаў, па-першае, у вас асабістага характару. Віталь, слухай, мы вось не рыхтаваліся да інтэрв'ю, так выпадкова. Ну, мы дамовілись, але выпадкова ўсё ж таку прыйшлі да яго. І ведаеш, я таксама, калі я ўжо некалькі інтэрв'ю даваў, я ўжо казаў, што зварот да беларусаў у Беларусі спадарства, я не ўпэўнены ў вашай бяспецы. Таму я не можу вас заклікаць прымаць удзел у галасаванні. Калі вы ўпэўнены ў сваёй бяспецы, то калі ласка. Будьце асцярожны. Я упэўнены, гэта не адзінае нашае інтэрв'ю будзе. Спадарства, калі ласка, калі спадобаўся суразмоўца, то пішыце ў каментарах, на якія пытанні мы маглі яшчэ паразмаўляць. Ну а мы працягнем, засталося не так шмат, не буду марнаваць і твой час. Таксама, таму давай вось такія кароткія пытання. Глядзі, любімая кніга твоя, ці кніга, на якую варта звярнуць увагу на сённяшні дзень? Вось, што бы ты параіў пачытаць гледачам? Я думаю, Орвала. Орвала вельмі важна перачытаць, вось фактычна цэлы зборнік, ён там не такі ўжо вялікі. Ну, а маім улюбёным пісьменнікам з'яўляецца Булгаков. Чамусьці, я нават не ведаю чаму, але мне вельмі падабаецца стылістыка, як гэты чалавек піша і якія тэмы ўздымае, таму што ён уздымае тэмы глыбінныя чалавечай псіхікі і душы, і таму я лічу, што гэта важна, каб кожны адукаваны чалавек перачытаў зборнік Булгакова. Дзякуй. Тое самае пра фільм. У свой час я глядзеў фільм Люка Бессона «Голубая бездна». «Блакітная бездна» — гэта пра двух нарядчыкаў, фридайвераў, французаў. І гэтая стужка, яна была снята, калі не памыляюся, нават па рэальнаму чалавеку, які быў. Так вось гэта стужка, яна дае задумацца о лёсе, о жыцці, лёсе і будучыні чалавека. Калі вельмі уважліва яе глядзець і задумывацца пра тое, якія тэмы там Люк Бессон уздымаў у ёй, то гэта неверагоднай глыбіні стужка. Я лічу, кожнаму чалавеку варта яе вельмі уважліва пераглядзець і удумацца ў эту стужку. А можа быць, і знайсці яшчэ на беларускай мове. О, гэта зусім было ідэальна. Так. Апошняе пытанне. Мы сёння шмат ужо размаўлялі пра Беларусь, беларусаў. Можа, штось засталося, нейкі зварот, альбо прамова. Можа, гэта ажно заклік які-небудзь. Ну, тое, што мы яшчэ не падымалі. Заклік ёсць. Я хацеў бы звярнуцца да ўсіх беларусаў, для ўсіх беларусаў, якія жывуць за мяжой, якія жывуць у Беларусі, і людзей, якія мяне пабачаць, я вельмі хацеў бы, каб яны разумелі адну рэч. Наша сіла ў еднасці. Вельмі важна, каб мы адзін другога цягнулі, каб мы вот так адзін за другога трымаліся, каб мы заўсёды працягвалі руку, дапамагалі сваім, цягнулі сваіх. Гэта вельмі важна. І да беларусаў у Беларусі, вяртаючыся да папярэдніх словаў сказаных, я хочу сказаць, што, даражэнькія беларусы, мы все адзін народ, мы заўсёды ім будзем, і што б не было,
людзі, якія нас атачаюць, добрыя людзі, яны заўсёды працуюць над тым, каб нашим людзям дапамагаць. Верце, што вельмі шмат людзей выдатных, якія балеюць, у якіх баліць душа за гэта, і яны заўсёды будуць вам дапамагаць. Так што наша сила, наша еднасць. Мы мусім аб'яднацца, все. Просто аб'яднацца. Жыве Беларусь! Жыве вечна! І слава Україні! Героям слава! Дякую, дякую велике.